Вітаю, сябры! З вами Квадрат. Пакуль могілкі добрых ідэй самі паўзуць на могілкі, якая іронія, мы зноўкі паглядзім на гульні, якія выйдуць у наступным месяцы. Больш за палову з іх ужо былі на канале, напрыклад, у аглядзе State of Play ад Sony, але і новыя гульні прысутнічаюць. Дарэчы, не так даўно адбыліся яшчэ дзве канферэнцыі ці прэзентацыі – Future Game Show і ID at Xbox. Агульна яны доўжыліся 5,5 гадзін, і я не вытрымаў. Таму па гэтых канферэнцыях нічога не будзе. А мы вяртаемся да гульняў на красавік. Пагналі! І першая гульня, якая выйдзе ўжо 1 красавіка – Outriders. Усё яшчэ шутер, і ўсё яшчэ з класамі і укрыццямі. Паглядзім, што атрымаецца ў творцаў Bulletstorm, але калі будзе 1 да 1, як было ў дэма-версіі, то ўжо дастаткова прыемна. І дакладна вядома, што будзе яшчэ і крафтынг, і эндгейм выправы. Так ці інакш, ужо заўтра, 1 красавіка, на кампутарах Xbox і PlayStation. А наступная гульня была на State of Play – Oddworld Soulstorm. 2,5D платформер з пазламі, стэлсам і хто яшчэ ведае чым. Як я ўжо казаў, выглядае олдскульна ў добрым сэнсе гэтага слова. Не буду казаць, ці варта ці не, бо сам з серыяй я не знаёмы. Але хіба з гэтай часткі можна пачаць. І так я казаў пра шмат якія гульні, шмат якіх серый, таму не слухайце мяне. Гульня выйдзе 6 красавіка на кампутарах і PlayStation. Чарговая гульня – гэта перавыданне, але зацікавіла мяне не гэта. Judgment – гэта спін-офф гульняў Якудза з гісторыяй пра юрыста-дэтэктыва, які даследуе дзіўныя забойствы. Можна сказаць, што гэта першая сапраўдная спроба змяніць геймплей Якудзы. Перад 7 часткай, вядома. Гульня выйдзе 23 красавіка на новых кансолях Xbox і PlayStation. А галоўная рэч, якая мяне зачапіла, на сайце перавыдання была інфармацыя пра рэліз у Steam. Таму не губляем надзею бачыць гульню і на кампутарах. А далей у нас зноў перавыданне. Nier Replicant, версія 1.2.2.4.7 4.4.8.7.1.3.9. Так, гэта было абавязкова. Японская версія арыгінальнай гульні Nier, якую першапачаткова выдалі крыху ў іншым выглядзе на захадзе. Палепшанае і выпраўленае выданне не абяцае зменаў у геймплеі. Таму мусіць быць крыху не тое у параўнанні да Nier Automata. Але гэта і не мінус, проста адметная рыса. Таксама 23 красавіка на кампутарах Xbox і PlayStation. Працягваем спіс тым, што ўжо было, гульнёй эксклюзівам для PlayStation 404 – Returnal. Косма-хоррор, крыху падобны на гульні Souls, больш за ўсё на Remnant from the Ashes, і Bullet Hell, такія як Nier. У якасці гульні я не сумняваюся, але і спраўдзіць уласнымі рукамі пакуль што не атрымаецца. Кансоляў па-ранейшаму няма. Гульня выйдзе 30 красавіка на PlayStation 5. Вось бы яшчэ сам PlayStation выйшаў, а? І апошняя гульня, якая мусіць выйсці ў красавіку, але дата пакуль невядомая. Ash Walkers. Гульня прыгода, якая выглядае як тэкставы квест. Цяжка растлумачыць, бо калі шчыра пакуль што не вельмі зразумела. Але ўжо вядома, што творцы робяць ухіл на гісторыю, дыялогі і раскрыццё персанажаў. І ў якасці ўзнагароды 34 заканчэнні. Выглядае стылёва, гучыць цікава, таму можна і паглядзець. Гульня мусіць выйсці ў красавіку на кампутарах. Ну і на гэтым усё. З 3-й гадавіны прайшло ўжо больш за месяц, таму трэба бегчы рабіць святочнае відэа. З назвай могілкі. Ага. Таму не буду марнаваць нічый час,
а буду развітвацца. Да сустрэчы ў наступных відэа, можа і на могілках. Да пабачэння і бывайце! А могілкі ўжо і дапісваць трэба, што адначасова і прыемна, і прыкра.